Тирамісу – адзін з самых распаўсюджаных дэсертаў ва ўсім свеце. Лёгкі дэсерт з Італіі. Назва састаіцца з 3 слоў – тирамісу. Літаральна гэта азначае «падымі мяне панад зямлёю». І дзе, як не ў Італіі, мог нарадзіцца гэты дэсерт? Упершыню тирамісу з'явілася ў Фларэнцыі. Быў зроблены спецыяльна для герцага Казіміра III дэ Медычы. У 17 стагоддзі набыў афіцыйны статус. Быў у спісе асноўных страў пры двары. Больш за ўсё дэсерт палюбілі ў Венецыі. Дэсерт валодае узбуджальнай уласцівасцю. Хлопцы і дзяўчаты елі перад спатканнем. Менавіта тады дэсерт атрымаў сваю назву. Яшчэ існавала такая легенда, што печанюшку макалі ў каву, затым дадавалі ў гэтую сумесь віно і сыр. У арыгінальным рэцэпце выкарыстоўваецца віно марсала. Але мы можам з лёгкасцю выкарыстоўваць любы другі моцны алкаголь.